Зараз будзе песня, якую і ввогуле зараз пачнуцца такі блок песень, якія мы напісалі сумесна з цудоўным чалавекам нашай зямлі. З жанчынай, якая працуе ў вёсцы, у сельскай гаспадарцы. Людмила Запруцкая. Пад вашы апладысменты. Людачка, падыміцеся, калі ласка. Вось гэты цудоўны чалавек напісаў шмат песен для нас. Сёння я буду пакрысе іх аб'яўляць. Гэта цэлы блок будзе песен нашага новага альбома. Люд, дзякуй вам вялікі за вашу працу, за ваш талент. Ведаеце, мы пакуль пазнаёміліся з Людмілай, я не ведаў, там 10 сам працую ў калгасе. Я думаў, даярка. Ну, яна кажа, я з каровамі працую. І ведаеце, Людмила мяне аднажды паправіла, піша мне ў Вайбер: слухай, Віталя, ты мяне называеш, як будто я даярка. А я не даярка, я асімінатар. А гэта другі чалавек у раёне. Я яшчэ потом подумал, ну нічога сабе, вот 2 чалавека ў раёне, которые могуць нацянуць.